Христу! Хочу с вами поделиться одной думкой. Мы не один раз говорим, что часам правила працуе на два бакі. Ці нейкая тэма працуе на два бакі. І гэта сапраўды ў розных тэмах, у розных сітуацыях адбываецца. Але, разважаючы над служэннем апостола Паўла, я бачу один эпізод і здзівіўся, насколькі ён працуе на два бакі. І зараз спрабую патлумачыць, пра што я. Апостол Павел, который быў ганіцелем хрысціянаў, у пэўным моменце перажывае навяртанне, яму аб'яўляецца Христос. Гэта быў яркі эпізод у ягоным жыцці, который змяніў яго. І ў гэты момант навяртання Гасподзь ужо аб'яўляе Паўлу, што ён будзе місіянерам, апосталам многіх народаў. І апостол Павел адразу ён не даходзіць да свайго паклікання. Яму трэба даволі доўгі перыяд, скарэй за ўсё годы, каб ён зразумеў, што сапраўды Бог яго пасылае да язычнікаў. І усюды, дзе будзе ісці апостол Павел, ён найперш будзе прыходзіць да сваіх. Там, дзе жывуць язычнікі, уваходзячы на чужую тэрыторыю, ён все адно будзе звяртацца да сваіх. Ён першым делам ідзе ў сінагогу. І, як правіла, пра гэта пішуць дзеі апостальскія, як правіла, свае яго не прымаюць. Это паўтараецца працэдура много разоў. Адбываюцца канфлікты. Апостол Павел нервуецца, злуецца. І ён кажа, што не, ўсё, раз вы не хочаце, я іду да язычнікаў. І пасля чарговая гісторыя, зноў адно ён прыходзіць да сваіх. І так адбываецца некалькі разоў. Аж урэшце, відаць, сапраўды яго это дапякло, і апостол Павел ужо кажа, ўсё, досыць. Раз вы не лічыце сябе годнымі валадарства Божага, я іду да язычнікаў. А язычнікі кажуць, дзеі апостальскія, яны радуюцца, што Гасподзь іх прымае, што Бог іх полюбіў і так далей. І уся гэтая гісторыя з апостолам Паўлам, так я проста апісваю, яна паказвае што? Першае паказвае тое, што людзей на сілу нельга цягнуць да веры. Людзей нельга на сілу прыцягнуць да Хрыста. Там, дзе людзі не маюць жадання, не хочуць, няма там насілля. Насілля – гэта самы вялікі вораг жыцця духоўнага. І калі людзі ўпіраюцца, калі людзі абсалютна пасіўныя, ты прабуеш адзін раз, другі, трэці, недзе надо супакоіцца, прасіць аб міласці Божай, аб цудах Божых, але, напэўна, не цягнуць такіх людзей. Христос так ніколі не рабіў. У нашай напэўна, такой ментальнасці, у нашай філасофіі Гасподзь павінен быў бы застацца ў Назарэце і ўбіваць у галовы аж да таго моманту, пакуль усе не пакаяцца. Не, Христос так не рабіў. Ён ходзіць, прапаведвае, каму трэба, яны ідуць, шукаюць яго, цікавяцца, пытаюцца, знаходзяць яго. Так гэта працуе. І я сапраўды зразумеў, што на сілу да веры і да Хрыста цягнуць нельга, але таксама, чым я быў здзіўлены, што гэта правіла, яно працуе таксама ў другі бок. Калі, на тым этапе, на якім я ёсць, калі я сустрэну людзей, вадзімых Духам Святым, которые зразумелі намнога болей, чым я, і калі я буду ўпірацца, то яны таксама мяне у нейкім моманце неяк так будуць запрашаць, мабілізаваць, натхняць. І калі я ўвесь час цвёрда буду стаяць пры сваім, хоць, канешне ж, я не лічу сябе бязбожнікам, не лічу сябе няверуючым, але жыццё духоўнае – это рост, это ўвесь час дынаміка. Ты ніколі не можаш спыніцца. І калі такія людзі, яны будуць бачыць, што я не іду за натхненнем Божым, што я не адкрыты на нешта новае, што я не збіраюся шукаць, не збіраюся нічога мяняць, такія людзі таксама трошку пачакаюць і адыдуць ад мяне. Таму што я ўпіраюся. Яны зробяць, як зрабіў у канцы канцоў апостол Павел. Ён скажа габрэям, досыць.
Я сапраўды іду да язычнікаў, таму што яны больш адкрытыя, яны шукаюць. І вось разважаючы над усім гэтым, я вельмі здзівіўся, што гэтае правіла працуе ў другі бок. Мне здавалася, што вот гэта, мне іншых не трэба цянуць. Мне здавалася, што вот это датычыць, мяне, да, што не займайся на сілу іншымі людзьмі. Не хочуць, пакінь, всё, не гуляйся з імі ўвесь час. Але я зразумеў, што таксама можа так быць, што і мной вот так вот нехта не будзе гуляцца, ў нейкім моманце, калі я ўпруся, таксама могуць пайсці далей. І таму это правіла сапраўды працуе ў два бакі.